палякі размаўляюць па-польску, беларусіны па-беларуску, а маскалі невядома як. Беларусы такі народ, такая нацыя, у якой не можа быць чагосьці, што вось просто сыдзе з гары і будзе прынята под козырек. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і прамаўляць мы сёння будзем з маім госцем, акторам, рэжысёрам, фехтавальшчыкам, папулярызатарам гісторыі Васілём Калачом. Прывітанне, Васіль. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, шаноўныя гледачы. Вельмі рады знаходзіцца ў гэтай студыі. Я па шчырасці, бачучы, гледзячы на вашыя здымкі, якія вы любіце посціць у сябе у Фейсбуку, альбо са здымак, якія вы ладзіце разам з вашай каляжанкай, выдатнай нашай спявачкай, чакаў, што вы прыйдзеце таксама ў такім вот, ну я не ведаю, як, напрыклад, так паўстанец паўстання Каліноўскага, удзельнік паўстання, апрануты ў гэтыя строі, можа быць, нават шабляй на баку, каб, ну вот, перенесці такі дух сюды, атмасферу гэтую некую гістарычную сюды, а вы выбралі вобраз штодзённы, скажем так. Гэта цалкам абгрунтавана. Па-першае, фармат студыі, ён не дазваляе вось цалкам увесь гэты вобраз прадставіць, а па-другое, ну, надвор'е. Ну і я сам у сабе вобраз. Гэта да. Скажите, а якое на вас, для вас асабіста, якое значэнне мае вось гэты той перыяд дакладна, пра які мы ўзгадалі, калі вось там паўстанцы, вось тое, як вы звычайна там шабля, вось гэта ўсё. Гэта чаму менавіта той перыяд? А гэта перыяд фармавання палітычнай беларускай нацыі. Гэта пачатак фармавання беларускай свядомасці як беларускай, менавіта як не проста тутэйшых, а ўжо вось гэтыя вось пачаткі менавіта нацыі. Палітычнай нацыі. Ці нацыі ўвогуле? Нацыі ўвогуле, а палітычная яна дакладна ўжо пачалася. Фактычна ад абрання Каліноўскім шляха беларушчыны, вось гэта ўжо можна лічыць пачаткам менавіта палітычнай нацыі. Слухайте, вот вы як ўсё ж таки чалавек, які той перыяд ведае добра, я так разумею, калі ўсё ж таки паглыбляеце ўсё яго, то і вывучалі ўсё гэта больш глыбака, чым усе астатнія. Я неяк пачуў ад аднаго гісторыка нашага знанага лекцыю, якая так і называлася «Беларуская нацыянальная ідэя». І там, безумоўна, закраналася тэма датычнасці да гэтай ось фармавання фармулявання гэтай ідэі Кастуся Каліноўскага. І прагучала такая фраза, што гэта не Кастусь Каліноўскі сфармаваў нацыянальную ідэю беларускую, это беларуская нацыянальная ідэя сфармавала Кастуся Каліноўскага. Тут я магу пагадзіцца. Гэта, канешне, спрашчэнне, але тым не менш. Нават вось недавначкі я літаральна штудзіраваў кніжку ўспамінаў Адольфа Белакоза, паўстанцкага начальніка Беластока. Дарэчы, вельмі цікавы персанаж сам па сабе, таму што ён лічыў сябе палякам, нарадзіўся ў кватарах пад Свіслаччу. Тая мова, якой ён пісаў свае ўспаміны, яе польскай назваць нельга. Гэта проста дзікая мяшанка з падляскай гаворкі, польскай літаратурнай мовы. Усё ж такі ён быў выкладчык музыкі і спеваў, адукаваны чалавек. Але вось ён у сваіх успамінах пісаў, вось літаральна мне вось запала ў галаву вельмі моцна такая фраза, што палякі размаўляюць па-польску, беларусіны па-беларуску, а маскалі невядома як. І гэта значыць, што ўжо гэты асяродак беларускасці, ўжо асэнсаванне сябе беларусам, ён ужо быў. То бок гэта ўспаміны чалавека менавіта з тых часоў, менавіта з нашых тэрыторый. То бок і адсюль лёгка зрабіць выснову. Гэта ўсё ўжо было. І фактычна менавіта так яно ўплывала на Каліноўскага, на яго дзейнасць, і іначай быць не магло.
Але ўсё ж таки, вот вы кажаце, што у тыя часы паўстання Крыстуся Каліновскага, гэта нагадаю тым, хто можа быць трошачку падзабыў нашу гісторыю, 1863 год, 63-64, вы кажаце, што фармаванне не проста нацыі, а палітычнай нацыі пачалося, а нацыя увогуле, нацыя будаўнічыя працэсы, нацыя фарміруючыя працэсы мы прайшлі, яны закончыліся? Канешне, не. Мы не можем до конца прайсці вось менавіта гэтыя працэсы фармавання нацыі, таму што гэта не ёсць працэс, які мае некае завяршэнне. Нацыя заўсёды змяняецца, гэта жывы арганізм, і як любы чалавек, які нараджаецца, сталее, потым жыве сваё жыццё, прыходзіць да больш яшчэ больш сталага ўзросту, да залатога веку, ну і прыканцы ён можа і знікнуць, як і любая нацыя. Колькі нацый ужо было, якіх сёння не існуе? Вельмі шмат. Ну, але глядзіце, я чаму кажу, то есть, калі разважаць такім чынам, то усе нацыі яны працягваюць нейкае сваё фармаванне. Але калі мы возьмем там палякаў, да прыкладу, ты спытайся, ты хто? Я паляк. А беларусы, ну, можа быть, мы можем спрачацца на сённяшні дзень, хотя таксама тут у нас ёсць ваганні, ці я ўсё ж таки беларус, ці я ліцвін, ці я рускі са знакам якасці, ці я тутэйшы, таксама можна знайсці такія вось ваганні, але нават там канец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя мы яшчэ назіраем сітуацыі, калі у адной сям'і 3 браты і адзін становіцца літоўцам, другі палякам, а трэці беларусам. І як сказаў гісторык Павел Церашковіч, у беларусаў было вельмі пашыранае, а можа яно да гэтага часу ёсць, калі беларусы самі абіраюць сабе, вот ёсць у нас этнос, тутэйшасць такі, а ёсць нацыянальную ідэнтычнасць, мы самі выбіраем і самі сабе вызначаем. Чаму у суседніх народаў з гэтым вызначэннем усё зразумела, а мы сабе вот сядзім і думаем, а кім это я буду? А можа я пойду ў палякі схожу? А не заўсёды. Гэтыя працэсы цалкам заканамерныя, і яны нават у Польшчы яшчэ не скончыліся. Вось гэта я назіраю асабліва на Падляшшы, вельмі моцна гэта бачна. Таму што жыў чалавек усё жыццё палякам. І знянацку ў сталым узросце ён дазнаецца, што ў яго прадзед, аказваецца, беларус. Ён пачынае капаць сваю генеалогію, і цяпер ён так і кажа, што ну, гэта адзін мой сябр з рэканструктараў польскіх, яму блізка 60 гадоў, і ён кажа, па пашпарце я паляк, па грамадзянству я паляк, а па паходжанні я беларус і трошачку паляк. І гэта цалкам нармальныя працэсы, яны адбываюцца заўсёды, і абіранне сваёй нацыянальнай ідэнтычнасці гэта таксама працэс абсалютна нармальны. І мы гэта бачылі і 100 гадоў таму, бачым гэта і сёння, і гэта так будзе заўсёды. Гэта ніколі не зменіцца, таму што спакусаў вакол вельмі шмат заўсёды. Тым больш, што у нас даволі шмат яскравых суседзяў, як з пазітыўнага, так і, да жалю, з негатыўнага пункту гледжання, і гэта заўсёды спакуса спрычыніцца да чагосьці новага. Але гэта акурат тыя моманты, якія любы народ, любая нацыя пераадольвае рана ці позна. І тут я не бачу вялікага страху. Усё ж такі беларусы маюць сваю свядомасць, як казалі шмат хто, апошняга гэта было ў мяне ў размове з Коршунавым. Беларусы яны да зямлі прывязаныя, да сваёй. Вось менавіта да вось той, дзе яны нарадзіліся, дзе іх продкі. І я з гэтым цалкам пагаджаюся, таму што вось гэта ёсць. І нават мой досвед майго асабістага станаўлення як свядомага беларуса, вось менавіта свядомага, мне не дае магчымасці думаць, што ўсё будзе фатальна. На пачатку сваёй акторскай кар'еры, як толькі я паступіў у акадэмію мастацтваў, я выехаў паглядзець, што такое Масква і што такое наогул гэтая Расія, бо там я ніколі не бываў. У Польшы я бываў ужо сярэдзіны 90-х, як толькі мне засталася 16 год, я змог выязджаць з бацькамі ці з бабуляй.
там не бываў. Я прыехаў у гэтую Москву, мне стало страшно. Не таму, што там я баюсь вялікіх прастораў, а таго, як людзі сябе паводзяць, як там усталяваны ўвесь побыт. Потым я паехаў далей да тверскіх хіпі, там яшчэ большы жах. Там просто вось успаміны з майго савецкага дзяцінства з самых маргінальных раёнаў горада. Але гэта ўвесь горад такі. І вёскі, страшныя вёскі, просто жахлівыя. То бок вось Москва, яна ўся такая з пыхай, толькі ад'язджаеш літаральна на гэта другое кольцо, ўсё. Там просто лютая жуць. І з маіх знаёмых ніводзін беларус вось на гэта не спакусіўся, толькі па працы выехаць там дзесьці, хутка грошы зарабіць. Але да чаго я ўсё гэта вяду? Мяне запрашалі перавесціся з акадэміі там па спрошчаных экзаменах у Шчукінскую вучэльню. Але што мяне ўтрымала? Тое, што я беларус. Тое, што мне вось гэта іх расейская культура на той момант ужо была нецікавая. І наогул гэта ўсё ж таки адкладаецца з дзяцінства, то бок само фармаванне вось. Ну, я буду на сваім прыкладзе распавядаць, таму што гэты прыклад у мяне ёсць. Да? І досвед я лічу, што даволі такі яскравы. Я нарадзіўся яшчэ ў Савецкім Саюзе, і на вёсцы размаўлялі па-беларуску, куды мы выязджалі кожнае лета з бацькамі, і называлі гэта беларускай мовай. Вёска Пацуі пад Свіслаччу, вёска Манчыцы, адкуль мой прадзед ідзе, і дзе ў яго да 39-го году земля была іконей і ўсё. Вось. Там размаўляюць па-беларуску і называлі гэта беларускай мовай. Зразумела, гэта такая больш такая троху з дамешкам польскай мовы гаворка, але тым не менш. І я задаў бацькам пытанне: мама, тата, а чаму мы размаўляем па-расейску ў горадзе, па-беларуску на вёсцы? А яны мне сказалі: ну, Савецкі Саюз шматнацыянальная дзяржава, але беларуская мова наша родная, таму што мы беларусы, мы жывем у Беларусі, ну, у рэспублікі, Беларускай сацыялістычнай рэспублікі. Окей, мне на маі там 3-4 гады гэта нармальна так, ніякай кантраверсіі ў галаве не выклікала, і я зразумеў, ну, я беларус, все. Ніякіх пытанняў потым не было. Але у мяне пачалі ўзнікаць, калі я пачаў у школу хадзіць, пачалі ўзнікаць пытаннічкі. Чаму ў гародні ёсць замак, а няма сярэднявечча? У нас вось тое, што ў школе распавядаюць, няма сярэднявечча. Некія там вось гэтыя рускія быліны, там маскоўскае царства, штосьці такое вось пролетала, ну, зразумела, у пачатковай школе, але тым не менш, гэта ўсё было. А дзе наша сярэднявечча? У Лідзе ёсць замак, у Наваградку руіны замку, у Крэве руіны замку. А мы ездзілі на роварах і аб'ездзілі амаль усю гарадзянскую вобласць. Ось, я ўсё гэта бачыў на свае вочы, і канчатковы просто злом і ўзрыў у мяне адбыўся ў 91-м годзе. Калі я назіраў, будучы на вёсцы, уначы вось гэта Лебедзінае возера па чорна-белым тэлевізары, усе хваляваліся: ах, божачкі, што будзе? А ў мяне было адчуванне, што нарыў прарваўся. А потым раптам, як з таго рога, з якога ўсяго многа, палілося, і кніжкі па гісторыі ў бібліятэках. Я быў бібліятэчным хлопцам, я прасіжваў у бібліятэцы ўсе выходныя. І кніжкі па гісторыі беларускай, пра сярэднявечча, надрукавалі пагоню на Грунвальд, надрукавалі, наконец-то, шырока пайшло у чытальні «Меч князя Вячкі». Все, вось яно. Гэтыя 2-3 гады вось гэтай просто шалёнай беларушчыны, якую, калі ты хочаш, ты возьмеш. Ты ее просто возьмеш, яна ўсюды ёсць. Яны канчаткова мяне стварылі свядомым беларусам. Вас-то стварылі, але от ваши словы: калі хочаш, ты возьмеш. Але для пераважнай большасці беларусаў аказалася, што яны не хацелі, ці баяліся, ці это было для іх чужое, што яны не ўзялі яе, і так просто, калі там на рэферэндуме у 95-м годзе адракліся. А тут чалавечая псіхалогія ўжо працуе. Троху не хапіла часу. Яшчэ бы 2-3 гады, і не адбылося бы рэферэндуму. Яшчэ бы 2-3 гады да прэзідэнцкіх выбараў абралі бы ўжо, пэўна, не Лукашэнку. Вось не хапіла, вось літаральна трошачку з гістарычнага пункту гледжання. Слухайте, Маісей 40 гадоў вадзіў, каб абралі іншага і свядомасць змянілася, а вы тут кажаце, што беларусам бы пару гадоў яшчэ дадатковых хапіла.
а мы подрасталі, мы ж уже ў той час, вось маё пакаленне, мне 44 годзікі, маё пакаленне ўжо падрастала, яно ўжо цягнулася да таго, што ёсць, да таго, што даюць. І акурат гэта было бы уже там 15-16 год, 17-18, ну вось літаральна маё пакаленне гадоў до 18 бы дарасло, там до 90-го года бы мы дацярпелі, ну все бы змянілася. Гэта просто не паспела сфармавацца новае пакаленне выбаршчыкаў, новае пакаленне грамадзян, менавіта грамадзян. І так гэта наступствы той самай савецкай сістэмы, калі цябе да тваіх 18 год ты беспраўная істота і ніхто, ты дзіцё. Таму што, напрыклад, тут жа ў Польшы я бачыў яшчэ з 96-го года, калі працаваў кантрабандыстам. Ну, як і ўсе гарадзенцы, працаваў кантрабандыстам, амаль 9 год прапрацаваў. Я бачыў проста іншае стаўленне моладзі, таму што іх вучылі ўжо іначай. Нас не паспелі гэтаму навучыць. Хто сам навучыўся, добра, у тых атрымалася. Хто не навучыўся, ну, вось, да жалю, маем, што маем. Але гэта, зноўку, гэта не канец працэса. Гэта ўсё яшчэ можна лёгка выправіць. Видите, ну, калі б глеба была неадпаведная, то наўрад ці б на ёй так добра і шпарка ўзраслі б зерні, якія закінула прапаганда, і якія расліны, якія выраслі, да гэтага часу буяюць. Як там расказваюць, а памятаеце, як тады ў пачатку 90-х гэтыя вот БНФаўцы хацелі ужас прымусіць усіх па-беларуску гаварыць. А памятаеце, як Пазняк гаварыў, што чамадан вакзал Расія, калі па-беларуску не загаворыш. Да гэтага часу прыгадваюць. Не была б глеба да гэтага прыдатная, ну, типа, то жыло б столькі часу. Ну, глеба-то была прыдатная, таму што была яшчэ памяць вось гэтага камфортнага багна Савецкага Саюзу. Ну, што тут ўжо душою крывіць, і нават мае бацькі па гэтым усім уздыхалі. Ах, як было добра. Пайшоў на працу і прыйшоў з працы. І атрымаў штосьці, і кватэру просто так даюць. Ну, не даюць же ж просто так, і не давалі. Але датычна таго, што ах, вось яны беларусізацыю ўтварылі знянацку, і так вось моцна, балюча, і не памятаю я таго, каб гэта было вельмі балюча. Нараканні, канешне, былі, таму што ой, ну вось, але тое пакаленне дзяцей, якое пайшло ў беларускамоўныя класы, дарэчы, моя сестра малодшая, яна пайшла ў першую класу беларускамоўную, ніякіх праблем у яе не было. Просто ніякіх праблем ад пачатку да канца. Нармальна, калі дзіцё ідзе ў беларускамоўную школу, нічога ў яго ў галаве там не ламаецца. Усё добра, все нормально ўспрымаецца, па выніку дзіця будзе білінгвай. Ніякіх у гэтым перапонаў няма, толькі наадварот развіццё для мозгу. І па выніку, калі ўжо скасавалі беларускамоўнае навучанне, прынамсі ў гародні, вось у маім асяроддзі, я яшчэ ўсё ж таки вучыўся ў школе ў старэйшых класах, былі нараканні, што скасавалі. Таму што дзеці ўжо прызвычаіліся. Дзеці ўжо размаўляюць па-беларуску, а вы ім зноўку, вы хочаце іх зламаць. Ладно бы ад пачатку, а не, вось вы ў сярэдзіне працэса лезеце з гэтым. Вось такія былі настроі. Ну, і тым больш, што вось нават у 96-м годзе ў гародні адкрыўся першы ліцэй. Не ведаю дэталяў, як ён адкрываўся, але па выніку там былі на спадара Міленкевіча, які быў замам гарвыканкама, вялікія цёркі былі з гары ад вертыкалі, знялі дырэктарку, якая яго фактычна зарганізавала з 27-й школы. Але там быў беларускі гуманітарны клас. Там быў беларускі гуманітарны клас, і туды быў самы вялікі конкурс, таму што былі іспыты на паступленне ў ліцэй. Просто так нікога не бралі. Вось. І гэта таксама паказальнік вось таго, што мы просто не дацягнулі. Просто не дацягнулі. І вось гэты момант беларусізацыі, калі б яму даць яшчэ там, ну, 3, можа, і мала, да, 5 гадоў даць, все было бы іначай. І тое самае мы можам зрабіць у будучыні, калі штосьці зменіцца. Гэта
вось нам добры урок, што і як трэба рабіць неяк так, вось менавіта ў гэтым пляне. Глеба зразумела, яна не можа змяніцца, вось глеба, вось гэтая постсавецкая, яна не можа змяніцца імгненна, але з іншага боку, ну вось я і кажу, паказальнік таго, што адразу пачаўся друк на нацыянальнай літаратуры, гістарычнай літаратуры. Усё імгненна пачало змяняцца на менавіта на беларускую мову. І пераходзілі чыноўнікі, і настаўнікі пераходзілі нармальна. Давайте яшчэ я хочу вярнуцца да паўстання Каліноўскага, дакладней да такой інтэрпрэтацыі тых падзеяў асобнымі гісторыкамі. Я думаю, што вы нават ведаеце гэтага гісторыка. Я ўжо нават здагадваюся аб кім. Да, з нагоды таго, што дарэмна яны паднялі тое паўстанне. Не трэба было гэтага рабіць, бо па выніку што атрымалі? Усё адно ж было зразумела, што супраць расійскай імперыі пёрці, ну, гэта будзе параза. Па выніку і паразу атрымалі, колькі загінула эліты, астатнія, хто не быў забіты, быў сасланы ў Сібір, хто не сасланы быў у Сібір, той узгадаў, што ён паляк. І как бы апалячыўся, і ўсё сказаў, мы ад беларускіх гэтых спраў адыходзім, і ўсё, вось вам выпаленая земля. А калі б працягваўся той працэс, як это па-сучаснаму сказаць, мягкай беларусізацыі, лібералізацыі, якую распачаў царскі расійскі рэжым, то, можа быць, было б зусім усё па-іншаму. Гэтыя б людзі усе былі б жывыя, яны працавалі на развіццё беларушчыны, беларусізацыі і гэтак далей, праз кніжкі, праз газеты, праз вершы. Вот больш б зрабілі, чым гэтым сваім паўстаннем і з губамі галавы. А я катэгарычна не згодны з такой пазіцыяй і магу растлумачыць, чаму нават з двух пунктаў гледжання. Першы пункт, ён такі, скажем так, аналітычны, цалкам аналітычны. Па-першае, гэта мягкая беларусізацыя, якая пачалася царскім урадам, гэта была замануха акурат, каб прыцішыць паўстанцкія настроі, не больш. І гэта дакладна вядома. Тое самае, як была мягкая паланізацыя і там палягчэнне ўсіх стасункаў з урадам у Польшчы ў 50-х гадах 19-го стагоддзя. Тое самае, гэта проста палітыка, вось гэта, на гэты час залагодзім трошачку, каб тут нічога не выбухла, таму што яно расло. І, ну, 5-10 год яна бы згарнулася паціху, а можа і хутчэй, яна бы ўсё роўна згарнулася і ўсё роўна ператваралі бы беларусаў у расейцаў з заходніх губерняў, ні больш, ні менш. Гэта першы момант. Тут трэба проста глядзець шырэй на тыя механізмы, якімі карыстаецца расійская імперыя цягам усяго свайго існавання. Ад прышэсця да маскалёў, умоўна кажучы, заходніх дарадцаў і, скажем так, тых, хто перабег ад нас, уключаючы Семёна Полацкага і тых, хто ўцёк пасля бунту Хмельніцкага, уцёк да Масквы з украінскіх дзеячоў. Гэта была вось менавіта такая палітыка, захоплівай і падцягвай, дзе, ну, гэта заўсёды было, толькі хтосьці сфармуляваў, я ўжо не памятаю хто, прыпісваюць Мурав'ёву, гэта не Мурав'ёў дакладна, вылецела з галавы, ну, это не істотна, што не дарабіў расійскі штык, то даробіць расійскі поп і расійскі настаўнік. Гэта заўсёды выкарыстоўвалася, заўсёды на ўсіх захопленых тэрыторыях Масква дзейнічала так, ніколі не было, каб просто вось далі вось гэтую вось магчымасць спакойна выдыхнуць і зрабіць сваё нацыянальнае асяроддзе нават у расійскай губерніі. Ніколі такога не было. А з іншага боку, датычна вось гэтай бойкі, гэтага зрыву, давайте узгадаем зноўку, я як чалавек тэатральны вельмі люблю метафоры. Да, узгадаем просто станаўленне чалавека ад яго нараджэння, яго сталення, вось менавіта гэтай школьныя годы. Хто не біўся ў школе? Хто не біўся ў школе? Адзінкі. Адзінкі не біліся ў школе. І гэта не датычна гендера, гэта не датычна мужчынаў выключна. Дзяўчынкі таксама б'юцца ў школе. Я як працаваў настаўнікам, я дакладна ведаю, што столькі ж мардабояў сярод дзяўчынак, сколькі і сярод хлопчыкаў.
просто яны выглядаюць не так і робяцца ў іншых умовах, не так гучна, не так на паказ. Але тым не менш, кожны чалавек гэта праходзіць. Кожны чалавек праходзіць вось гэты этап адстойвання свайго гонару, сваёй годнасці. І тое самае з нацыяй. Мы не можам не змагацца, мы не маглі не ўвайсці ў гэты зрыў, гэта паўстанне, таму што гэта акурат абарона нашага гонару, нашай годнасці. Тое ж самае кажуць вось і пра 20-й год. Можна как бы працягваць гэтую ж самую, што магло абысціся, што дакладней дарэмная быў 20-й год. А ён не быў дарэмным. Ён не быў дарэмным, і тут можна сказаць так, што цяперашнія незаконныя ўлады, яны вельмі моцна селі ў калужыну. Калі б яны рэальна не стваралі з гэтага ўсяго падзею, з гэтых выбараў, калі б яны рэальна дапусцілі туды каго заўгодна, то максімум бы выйшла вось як у 10-м годзе там, 1040 па ўсёй краіне, можа 50. А гэта для ўсёй краіны гэта нішто. А так выходзілі мільёны. Толькі ў Мінску 500 000, у Гародні выходзілі, пахадзілі, абышлося без такого крыві, як паўстанне Каліноўскага как бы разбілі, але тым не менш разбілі і што? Разбілі таму, што не было падрыхтоўкі. Паўстанне рыхтавалася амаль 10 год. Амаль 10 год будаваліся пляны, распрацоўваліся стратэгіі. Каліноўскі таксама не ў адзін дзень з'явіўся, ён фактычна быў вучнем Серакоўскага, які стварыў гурток афіцэраў-рэвалюцыянераў у Петербургскай акадэміі. І гэта ўсё гадамі рыхтавалася. Все дакладна ведалі, што паўстанне будзе. Магчыма, не крычалі аб гэтым на кожным рагу, але тым не менш. А тут не ведалі. Гэта быў менавіта выплеск таго, што нас абразілі. Прычым, заўважце, як адбываліся падзеі. Ніхто не спадзяваўся, нават самога гэтага 9 жніўня, ніхто не спадзяваўся, што будзе нешта сур'ёзнае. Людзі проста прыйшлі на свае выбарчыя участкі, я маю на ўвазе ўсіх людзей, не тых, хто быў заражаны на пратэсты, а большасць, абсалютная большасць, яны проста прыйшлі паназіраць, што адбылася. А тут іх адразу ў мяса. Проста ім адразу учынілі мясарубку. І гэта цалкам нармальна, калі накідваецца хуліган, ты будзеш адбівацца. І тое, што мы не перамаглі, таму што мы проста да гэтага не рыхтаваліся. А гэты зрыў, ён акурат 20-го года, я маю на ўвазе, ён акурат даў нам пачуццё годнасці. Даў нам пачуццё абароны свайго гонару. І без гэтага было бы ўсё складана. Але ён быў заканамерны. Рана ці позна ён бы адбыўся. Але, глядзіце, мы так ганарымся тым, што вось гэта быў мірны пратэст, што вось мы так там пацінкі здымалі, што мы там кветачкі дарылі і ўсё астатняе. Ганарыцца-то можна. Але ці правільна гэта ў выпадку, калі ты хочаш ўсё ж такі зламаць сістэму, зламаць рэжым, дасягнуць перамогі? У кароткатэрміновай перспектыве гэта, канешне, было неправільна. У даўгатэрміновай гэта, безумоўна, абсалютна правільны крок. Таму што, зноўку, падрыхтоўкі не было. Ніякіх схронаў са зброяй, ніякіх стратэгічных планаў, ніякага кіраўніцтва, ніяк, там, калі ўзгадаць прапанову Серакоўскага датычна паўстання 63-го года, калі ствараюцца малыя партызанскія атряды, і якія злучаюцца пры неабходнасці, разбегаюцца ў лесы, а па выніку, калі захоплены нейкі плацдарм, збіраюцца ўжо ў нармальную армію. Нічога такога ў нас не было. Дарэчы, вось гэты план Серакоўскага, гэта быў адзіны план, які мог спрацаваць, але яго, да жалю, адкінулі ў тыя часы. Палічылі, што заграніца нам паможа. Заграніца, зразумела, яна памагала тым, што пісала ў французскіх журналах і англійскіх газетах. Аб тым, што ой, што ж там адбываецца, як гэта ўсё прыгожа. І таму стратэгічна тое, што пратэст быў мірны, гэта ўратавала шмат жыццяў, а пры гэтым яшчэ і дало зусім іншае стаўленне да гэтых працэсаў з боку як і саміх беларусаў,
так і з боку наших суседзяў, якія нас падтрымлівалі, хаця бы маральна, хаця бы вось гэтымі надпісамі ў прэсе. Чаму яшчэ ў вачах саміх беларусаў? Таму што трэба разумець, што пасіянарыяў у любым народзе, у любой нацыі пасіянарыяў вельмі невялікі працэнт. А ўсе астатнія гэта людзі, як бы гэта так выразіцца, вось Тышкевіч кажа балота, я з ім не згодны, гэта абразлівая фармулёўка, таму што гэта проста людзі. Просто людзі, якія жывуць... Это тэрмін сацыялагічны, калі ўжо на тое пайшло. Ну так, але ён мне не падабаецца, таму што я з гэтымі людзьмі працую, я даношу да іх акурат вось тыя наратывы, якія нам блізкія. Я не хачу абражаць сваю аўдыторыю, нават патэнцыяльную. Гэтыя людзі, яны ўсё роўна будуць глядзець не з глыбокай пазіцыі, а з пазіцыі штодзённай. Як, хто, куды ляцеў, каго біў, а яны такія жорсткія, можа яны таму, можа і не трэба нам іх, бо яны страшныя, яны небяспечныя. А так мы паказалі, што тыя, хто хочуць пераменаў, гэта такія ж людзі. І тады яны далучыліся. І менавіта дзеля гэтага далучыліся людзі, і ў нас было ў Менску 500 000, у Гародні 50 000, што для Гародні вельмі шмат. У Гародні нават атрымалася 3 дні атрымаць умоўнай вольнасці. Ну, але тым не менш. І зараз стаўленне зусім іншае. Ужо няма такога падзялення, як было вось да падзеяў 20-го года, што вось гэтая апазіцыя, яны страшныя, яны хочуць. Ужо ўсё, пасля 20-го года такога жорсткага падзялення няма. Тым не менш, для чалавека, вот вы, да прыкладу, ну вы ж не ў 20-м годзе прачнуліся. Вы как бы вы бачылі ўсе гэтыя працэсы, як яны былі і ў 90-х, і пасля ў 2000-х, і калі вось гэтыя прачнуўшыеся так з гонарам такім за сябе, з гордасцю у 16 жніўня казалі: о, якія мы малайцы, як мы выйшлі, ну а цяпер разыходзімся. У мяне, як чалавека, які даўно назірае да гэтымі працэсамі, было адчуваць, куды разыходзімся, гэта ўсё кранты, а яны горда пайшлі, ну стрэнемся там праз тыдзень. Ну тут так згодзін, было балюча, таму што гэта быў акурат той момант, калі можна было не пераламаць, але перанакіраваць развіццё падзеяў. Зразумела, вісела пагроза з боку Масквы, зразумела, вісела пагроза яшчэ выкрадання ў людзей, напрыклад, з натоўпу. Але калі б людзі не разышліся тады з-пад стэлы, каб ўсё ж такі людзі не спужаліся ў той же Гародні, да, ўжо 18 жніўня, потому что аккурат от 16 до 18 у нас был больш-менш такі вольны горад, і мы маглі спакойна выходзіць на гэтыя мітынгі, нічога не баяцца. І што самае дзіўнае, так, былі ціхары, якія лавілі падварог. На цэнтральных вуліцах ніхто не хадзіў, і гэтых ціхароў было вельмі нешмат. Ну і даішнікі былі вельмі дзіўныя, такія атлетычныя, якія даішнікі ніколі не бываюць. Ось, але тым не менш, увесь горад ездзіў з чырвона-белымі сцягамі, і так у гэты момант было балюча, і ну, окей, выходзім на новы віток, на новы заход, дыстанцыя не пройдзена, спрабуем яшчэ раз зайсці ў варота магчымасцяў. Ну, а з іншага боку быў пэўны гонар за гэтых людзей, які ўсё ж такі прачнуліся. Таму што вось зноўку гэтая вось тэндэнцыя да выбараў, да, і ў першыя дні пасля выбараў чырвона-белы сцяг, вось як па маіх назіраннях, ён успрымаўся як сцяг пратэста. А потым ужо акурат вось бліжэй да 16, 17, 18 і пазней пачало даходзіць да гэтых галоваў, што гэта нацыянальная каштоўнасць. Магчыма, не адразу, магчыма, не вось так, як нам хацелася бы, щоб раз, і яны ўсе прачнуліся канчаткова. Але ўсё ж такі, яны пачалі задумвацца, чаму менавіта гэта. І тут жа мільёны улётак па розных гарадах аб паходжанні чырвона-белага сцяга, аб паходжанні пагоні. Я ў Гародні такія лістоўкі ў сваіх руках трымаў, таму вось такі проста з нагоды быў, вось гэта быў класны такі тактычны лікбез,
просто імгненны. Раз яно пачало з'яўляцца, пачалі есці допісы ва ўсіх соцсетках, улічваючы нават гадкі контакт. Ось людзі пачалі асэнсоўваць. Магчыма, яны не до конца прайшлі гэты шлях, але ўсё ж таки ўжо зрух пэўны быў. Вы кажаце про тое, что как бы чакаем новага назовем акна магчымасцяў, да, там что-нибудь, але ці не дала разумення вот тое, что мы пра што мы прайшлі таго, что нягледзячы на тое, что, як вы там сказали, гэта мы пазбеглі вялікай крыві, что на вялікі жаль без крыві не абысціся. Без крыві не абысціся, але мы пазбеглі бессэнсоўнай крыві. Кроў на полі боя, кроў асэнсаваная падчас змагання, гэта адна кроў. Кроў, калі гэта стада, якое проста ідзе на забой, гэта зусім іншая кроў. Асэнсаванне так ёсць ужо ці няма яшчэ у беларусаў увогуле? Яны згодныя увогуле на асэнсаванне вот гэтай, я не ведаю, там тэзы, што без нейкіх стратаў не здабыць нечага каштоўнага? Да жалю, яшчэ не. Але тым не менш у сучасным свеце ёсць шанец, што гэтай крыві будзе менш, чым, напрыклад, было б у 19 стагоддзі, у пачатку 20-го, нават у сярэдзіне 20-го. І тут нам, канешне, вельмі моцна трэба узяцца за апрацоўванне, так скажем, параўнальнай гістарычнай аналітыкі. Гэта тэрмін такі проста з галавы зараз з'явіўся, да? Але я заўважыў проста, што цягам усіх паўстанняў на нашых землях мы прыходзілі да адных і тых жа памылак. Адны і тыя ж памылкі, якія ніхто не выпраўляў. Галоўная памылка, якую уже неаднакроць абвяшчалі гісторыкі, і мае знаёмыя, і незнаёмыя мне гісторыкі дзесьці чытаў, аб тым, што у нас ёсць тэндэнцыя дэкларатыўнасці. Ось апошні Кіркевіч пра гэта казаў у артыкуле на Будзьме. Я з ім тут цалкам згодны, мы аб гэтым з ім размаўлялі, і мы дэкляруем заўсёды свой намер стварыць нешта. Зрабілі гэтую дэкларацыю, і нібыта яно ўжо ёсць, але за словам заўсёды павінна ісці справа. Няма справы, гэта будуць толькі словы. Так у нас зараз, да жалю, адбываецца, і вось гэты НГОшны падыход і да палітычных, і да культурніцкіх нейкіх справаў, ён вось прывёў да таго, што мы зараз маем. Раз фінансаванне закрылася, і ўсе такія: ой, мама, как какать. І нічога не можам. А пры гэтым зноўку тут трэба яшчэ ўлічваць, што беларусы, яны па маіх назіраннях, па маім асэнсаванні сябе як беларуса і большасці маіх сяброў, якіх штосьці робяць у гэтым жыцці, гэта нацыя такога умоўнага калектывізму. То бок мы больш хутарская такая гісторыя. То бок у нас ёсць свая справа, мы ёй займаемся. Пры нагодзе мы яднаемся у некую калабарацыю і прасоўваем агульную справу. Калі нам ужо не цікава, мы разыходзімся. І апошнім часам, пераскочу на сваё культурніцкае балючае, у Беластоку, прынамсі, і яшчэ там у Кракаве бачыў, у Гданьску некаторыя сябры, яны паспрабавалі мы ўсе паспрабавалі дакрануцца да нейкіх грантавых праграмаў. І калі ты разумееш, як творца, што гэта абсалютная кан'юнктура, прычым не твая, не беларуская кан'юнктура, а нейкая там цёткі з Нідерландаў, якая сабе нафантазавала штосьці, табе тупа не цікава. І хоць грошы трэба грошыкі гэтыя, але не настолькі трэба, каб забіць на гэты грант, на напісанне гэтай заяўкі паўгады, просто выкінуўшы з жыцця працу, тое, што ты твае ўсе захапленні просто выкінуць, каб напісаць гэтую заяўку, каб яна пайшла, і яшчэ чакаць, нервавацца. Да ну яго нафіг. Лепей просто ашчадзіць, пазбіраць сваё, там дзесьці самому менш піва выпіць, але зладзіць. Вось у Беластоку з'явіўся беластоцкі музычны клуб. Цалкам нізавая ініцыятыва. У Беластоку з'явілася шэраг яшчэ цэлая куча ініцыятываў, якія проста
не прывязаны ні да якіх грантаў. Ім гэта не цікава. Яны займаюцца сваёй справай на самафінансаванні, на сваім імпэце. І зноўку вельмі не хочуць, каб было выкарыстанне энтузіазму. Вось гэта паразітаванне на энтузіазме, што вось было заўсёды яшчэ з часоў камсамола піянерыі, і так засталося зараз у лукашэнкаўскіх гэтых сістэмах, БРСМ, там вось гэта беларуская піянерская арганізацыя. Да жалю, шмат хто вось з нашых дзеячоў, скажем так, больш публічных у гэтай сферы дэкларуюць і нічога не робяць. А тым, хто можа штосьці рабіць, гэта брыдка. І гэта, мне падаецца, як адзін з шляхоў менавіта гарызантальнае распаўсюджванне вось чаго заўгодна, інфармацыі, наратываў, імкненняў, нават лёзунгаў, Бог ужо з імі, хоць я іх вельмі не люблю. Але гарызантальна. То бок беларусы такі народ, такая нацыя, у якой не можа быць чагосьці, што вось проста сыдзе з гары і будзе прынята пад казырок. Тому што тое, што мы маем зараз, гэта 30 год прапаганды. Тое, што мы маем зараз у Беларусі, гэта 30 год прапаганды. Гэта не прыйшло проста зненацку. Гэта, па-першае, былі ўзятыя вось тыя людзі, якія былі ў Савецкім Саюзе падрыхтаваныя, вось цалкам ужо гатовыя да гэтага, і ім прыйшлося 30 год уцямліваць у мазгі, што вось нам трэба так. Ну і па выніку ўсё роўна гэта да канца не працуе. А кожны мае штосьці ў сябе ў галаве. І дзед там кулямёт дзесьці палівае на гародзе алеем. Васіль, але ўсё ж таки, як вам падаецца, ці ёсць будучыня у нашага беларускага праекту, ну вот у бліжэйшай перспектыве я маю на ўвазе, таму што, глядзіце, вынікам 20-го года не па нашай віне, але стала падзел, умоўна кажучы, нашага грамадства, не нацыі, грамадства, на тых, хто вымушаны быў з'ехаць, збегчы, і на тых, хто застаецца ў Беларусі. Зараз тыя, хто з'ехаў, яны спрабуюць вось гэтую сваю беларускасць, хоць нас і адарвалі ад зямлі, вы казалі пра тое, што для нас вельмі важная для нашай беларускасці гэта прывязка да зямлі, адарвалі, но мы спрабуем гэтую сваю беларускасць несці, развіваць, пашыраць, рабіць нешта яе. Таксама будзе пэўны падзел, хтосьці расчаруецца, сыдзе, хтосьці проста без расчаравання зоймецца сваім жыццём і гэтак далей. Застаецца купіна энтузіастаў, якія будуць працягваць нешта рабіць, імкнуцца. З іншага боку, там пры гэтай суцэльнай русіфікацыі плюс яшчэ адаптацыя да рэжыма, беларусы вельмі адаптатыўны, як, в прынцыпе, усе людзі, вырасце іншае пакаленне, якая тое, што там ёсць, гэтую русіфікцыраваную Беларусь будуць прымаць як нармальную, звычайную рэчаіснасць, якой яны выраслі, нарадзіліся. І што мы маем па выніку? А па выніку мы маем тое, што усе нацыі, усе народы маюць заўсёды. Усё роўна грамадства падзелена, усюды яно падзелена, і яно будзе заўсёды падзелена. Пытанне ў тым, што зараз у нас гэты падзел, ён троху больш нават з гістарычных маштабаў, але гэта выклікі для нас. І выклік суадносны для тых, хто застаецца ў Беларусі. Я не магу сказаць, што ўсе беларусы зараз, і ніколі гэта не скажу, што ўсе беларусы зараз проста прыхільнікі рэжыму ці проста змірыліся і склалі лапкі. Гэта зусім не так. І калі ёсць пасіянары, якія проста вырашылі не з'язджаць, а залегчы на дно, груба кажучы, праляжаць на матрацах і дачакацца магчымасці дзеяння, то ёсць і маса незадаволеных звычайных людзей. Ну, я стараюся адсочваць гэта, і я не магу сказаць у адсотках. Ну, любыя сацыялагічныя пытанні зараз яны будуць некарэктныя ў Беларусі. Так ці інакш будзе вялікая пагрэшнасць. Але пытанне, калі вось знікне мяжа, гэта пытанне нашай кваліфікацыі і нашай камунікацыі. Што мы прынясем назад у Беларусь? Калі мы прынесем вось гэту адвечную трызну, што «Ай, мы былі адарваныя, а тут мы прыйшлі і прынеслі вам штосьці смачнае», канешне, нам скажуць «Да ідзіце».
А калі мы зойдзем і пасябруем з тымі наноў, вось зноў пазнаёмімся з тымі, каго мы пакінулі, ёсць шансы, што будзе вось гэта яднанне грамадства, не нацыі. Нацыя ўсё роўна застаецца нацыяй. Тут нічога не папішаш. Пры тым, што мы ў лепшых умовах, чым тыя ж ірландцы ў свой час. У нас, прынамсі, мова захавалася. І вельмі недрэнна. Так захавалася, што ўжо нават ідуць спрэчкі не проста тэарэтычныя, а нават проста ў кулуарах ідуць спрэчкі, якой мовай лепей размаўляць і пісаць старашкевіцай, наркамаўкай, ці штосьці мешаць, ці вось гэты белсатаўскі дабрапіс, ці яшчэ штосьці, ці стварыць штосьці новае. Ну, прынамсі, у Беластоку ў пабах ідуць такія размовы. А такія размовы веліся і ў Гародні, пакуль я яшчэ быў у Беларусі, ну, няхай у маленечкім коле, але тым не менш гэта было. І таму мова просто так не выб'ецца. А што датычна русіфікацыі, ну, ніводзін маскаль не прыме беларуса до конца, таму што не выбіць з беларуса беларускі акцэнт, беларускія нейкія слоўкі, якія настолькі ўжо ўжыліся, ну, самы просты прыклад шуфляда. Яны не разумеюць, што такое шуфляда. Ну, просто не разумеюць. А колькі яшчэ такіх словаў? Ну, і нават сама пабудова сказаў у расейскай мове беларуса і расейскай мове таго ж піцерца ці маскаля, яны зусім іншыя. І ніколі да канца гэта не будзе зламана. І ўсё роўна беларуская мова застаецца і ў Беларусі. Ўсё роўна яна ёсць. Ўсё роўна ёсць падпольныя энтузіасты, якія далбаюць у головы працаўніцам падштампу, далбаюць головы чыноўнікам і будуць далбаць головы чыноўнікам, таму што беларус гэта акурат той чалавек, які любіць вельмі так падкалупнуць, падкалоць, шпілечку дзе-небудзь падкласці. Гэта было заўсёды і будзе далей. І таму мы просто прыедзем, калі нам удасца вернуцца, то ёсць шанс прыехаць не на зусім выжжаную глебу, а на глебу, якая ўсё ж таки яшчэ можа нарадзіць. Але глядзіце, ці не думаеце вы, што мы па выніку, ну, мы-то тут нешта робім, нешта там вынаходзім, нешта там спяваем, ствараем, але па выніку атрымаецца для сябе. Ну, напрыклад, вот мы з вами зараз сфармулюем тут шыкоўную нацыянальную ідэю, як нам будзе падавацца. А тут раз заўтра там муры рухнулі, і мы такія тут дваём с Васілем Калачом, так раз, беларусы, гляньте, якую мы вам тут нацыянальную ідэю. А следам ідзе, бяжыць там Лябедзька, кажа, а паглядзіце, якую я тут проект Конституцыі напісаў, там, якія там-небудзь яшчэ там Аляхновіч, а вот у мяне проект там эканамічных рэформаў, а у мяне там яшчэ нешта. А беларусы з таго, там, а Ірдэрат такі, глядзіце, якія мы тут вам песень панапісвалі с Вольскім разам. А там такія, ведаеце што? Песні, у нас тут свае дразды ёсць. Нацыянальныя ідэі, у нас он Марзалюк ёсць, он нам сфармулюе ўсё, што трэба. Не Марзалюк, так знойдзем яшчэ каго-небудзь. А што там Конституцыя? Разбяромся. Што вы вообще прыпёрлись с нейкімі там сваімі «мы вам прынеслі». У нас свайго. Во. Давайте, валіце і там со сваімі нацыянальнымі ідэямі. Дзе вы іх фармулировали, туды і валіце. Ну, калі мы прыйдзем з фразай «мы вам прынеслі», зразумела, мы атрымаем, што валіце. А калі мы пакажам, наколькі гэта прывабна, наколькі гэта густоўна, наколькі гэта смачна, людзі самі захочуць. Гэта сацыяльны маркетынг. Нічога з гэтым не папішаш. Як там Франек сказаў яшчэ да таго часу, як ён стаў доктарам зло у 19-м годзе, здаецца, беларуская нацыянальная ідэя мусіць быць сексі, да? Ну, гэта спрашчэнне, але накірунак правильный. А навошта, скажите, вот нам, калі ўсё ж таки ёсць разуменне, што мы тут яшчэ не на паўгады, а можа там на колькі працяглы час, навошта нам з гэтай беларускасцю тут вот носіцца як з той пісанай торбы? Можа, трэба ўжо как бы там сацыялізавацца, там ўсё астатняе там. А што замінае сацыялізавацца і насіцца з беларускасцю? Ну, выглядае, што нічога. Я нармальна сацыялізуюся ў польскім грамадстве, у мяне шмат палякаў, сяброў, калегаў, якія толькі яшчэ больш мяне паважаюць за маю беларускасць.
я не раблюся у іх вачох некім супервыключэннем, але яны бачаць, што я ганаруся сваім паходжаннем, я ганаруся сваім народам, сваёй нацыяй, сваёй гісторыяй. І што замінае? Замінае сацыялізавацца і рабіць сваю справу толькі такі штучны падзел унутры галавы кожнага чалавека, які вось лічыць, што гэта так. Не трэба дзяліць. Можна несці сваё, але і нармальна камунікаваць з асяроддзем. Ну і тым больш у мяне вельмі шмат знаёмых і сяброў, гэта рэканструктары, польскія рэканструктары гісторыі. І вельмі цікавыя дыскусіі адбываюцца, таму што яны не ведаюць нічога, штосьці ведаюць, але не ведаюць дэталяў таго, што адбывалася на нашых землях, напрыклад. І у мяне быў ужо выклад, лекцыя для студэнтаў-гісторыкаў Беластоцкага універсітэту у музеі польскага войска. На польскай мове я вёў, таму што аўдыторыя польская, чаго я буду. Але менавіта пра паўстанцкія дзеянні на тэрыторыі, разбор тактыкі і стратэгіі паўстанцкіх дзеянняў на тэрыторыі Беларусі, Падляшша і паўднёвай Літвы. І яны сядзелі з адкрытымі вачыма. Для іх гэта было проста штосьці вау. Прычым самае цікавае, што збольшага карыстаўся я польскімі крыніцамі, калі пісаў лекцыю. Проста пытанне ў тым, як на гэта глядзець шырока ці вузка і што пад гэта падкладваць, таму што, зразумела, ёсць інфармацыя там і наша беларуская, з беларускіх архіваў, ад беларускіх гісторыкаў. Тым не менш, вось нічога не замінае сацыялізавацца і несці сваю ідэю. І яшчэ рабіць адвакацыю гэтай нацыянальнай ідэі у тым асяроддзі, дзе ты знаходзішся. Я зразумеў, што вот бачыце, па польскіх крыніцах і палякі самі не ведалі, то, значыцца, дарэмна мы тут папракаем беларусаў, што яны не ведаюць сваёй гісторыі. Бо, ў прынцыпе, пераважная большасць усіх людзей, не то, чтобы вельмі добра ведае сваю гісторыю. Так і ёсць, так і ёсць. Скажыце мне, як мы ўсё ж такі, калі атрымаецца нам пачаць будаўніцтва сваёй беларускай Беларусі, нацыянальнай дзяржавы, як мы будзем дзяліць з палякамі і найперш літоўцамі Вялікае княства літоўскае і герб пагоню? Навошта дзеліць? Адабраць і ўсё? Не, і адбіраць не трэба. Трэба проста трымаць сваю лінію. З палякамі дзеліць наогул нічога не трэба. Палякі ўжо ў сваёй большасці, я спецыяльна цікавіўся гэтым пытаннем, не прэтэндуюць на касцюшку выключна польскага, на паўстанне выключна польскае, на большасць пытанняў звязаных з гісторыяй дзвюх народаў. Палякі не прэтэндуюць на адзінаўласніцтва ў гэтым. І это цалкам нармальна, абсалютна. Літоўцы, каб яшчэ троху ў сваёй свядомасці падраслі і зразумелі, што гісторыя і сучаснасць гэта троху розная, і мадэрная нацыя і, умоўна кажучы, дзяржава эпохі Рэнесансу гэта дзве вялікія розніцы. Гэта не ёсць адно і тое ж. І ліцвін, і нашым некаторым трэба таксама прамыць ад гэтага ліцвінізму галаву. Ёсць карысныя ідыёты, якія ўсё ж такі на гэта падпісваюцца, што ліцвін гістарычны не можа быць ліцвінам сучасным, тым больш беларусам. Гэта зусім іншае. Гэта прыналежнасць менавіта да дзяржавы, а не да народа, не да нацыі. І палякі да гэтага ўжо дараслі. Яны ўжо разумеюць, што вось у той жа самай Рэчы Паспалітай абойга народаў было шмат. І звычайна на любых там польскіх ютубах яшчэ дзесьці кажуць Рэч Паспалітай абойга народаў, але направда віля народаў. Всё, пытанне здымаецца. Пытанне ў тым, як мы проста будзем з літоўцамі, таксама трэба спрабаваць выходзіць на камунікацыю, можа не зараз, можа паступова. Можа, яны таксама дзесьці дарастуць да таго, што дзяліць насамрэч няма чаго. У нас зусім іншыя абставіны, зусім іншыя дзяржавы сёння. А спадчына можа быць адна на ўсіх. Гэта як бы тры браты проста вось падзялілі бы дзеда
памёрлага, да, на 3 кавалкі, і кожны пахараніў бы яго, пахаваў бы на сваім падворку. Вось зараз пакуль мы займаемся вось гэтым. Адрезаем кавалкі ад памерлага продка. Не, вось ёсць продак, ёсць яго надмагілле. Будзем шанаваць яго. Навошта нам яго рубаць на кавалкі? Добра, на завяршэнне нашай размовы скажыце ўсё ж таки у новай Беларусі, у нашай Беларусі дзяржаўная мова, якая і колькі? Адна беларуская. У любым выпадку дзяржаўная мова адна. Па-за установамі на вуліцы, на кухні, у ложку, любая. Але дзяржаўная мова ва ўсіх інстытуцыях павінна быць адна. Гэта абавязкова, іначай проста у нас не будзе нацыянальнай дзяржавы. А гэта еўрапейская традыцыя, дзяржава нацыянальная. У роў на мяжы з Расіяй каго запускаем? Кракадзілаў ці бегемотаў? Лепей бегемотаў. Я скажу, по статыстыцы ад бегемотаў гіне значна больш людзей, чым ад кракадзілаў. Кракадзіл, ён істота такая, пакуль яго не пнешце, пакуль ён не прагаладаецца, а прагаладаецца ён раз на 2 тыдні, ён не шыволіцца, ляжыць сабе. Бегемот, ён агрэсіўны, ён проста парве ўсё, што ў гэты роў трапляе. Таму бегемотаў. Ну і дзяржава, дзяржаўны лад, які, што гэта? Гэта рэспубліка, гэта парламенцкая рэспубліка, гэта прэзідэнцкая краіна, гэта анархія, гэта вялікае княства 2.0. Анархія гэта, канешне, мара ідыёта, але анархія гэта сферычны конь у вакууме. Анархія можа быць толькі пры ідэальным з усіх бакоў грамадстве, таму анархія немагчыма. Таму ўсё ж такі гэта парламенцкая рэспубліка як найбольш бяспечная форма кіравання, гістарычна даведзеная, пакуль лепей нічога не прыдумалі. Ну і нацыянальная ідэя ад Васіля Калача гучыць як? Гонар і годнасць. Для кожнага. Кожны захоўвае свой гонар і годнасць. І тады мы зможам пабудаваць насамрэч вялікую нацыю. Вялікую у пазітыўнай канатацыі гэтага слова. Гонар і годнасць для кожнага. Вось такая шыкоўная нацыянальная ідэя ад нашага госця, актора, рэжысёра, фехтавальшчыка і папулярызатара гісторыі Васіля Калача. А вось гэтую кніжку як нагадка пра тыя падзеі 20-й год у падарунак ад нашай праграмы, ад Еўрарады і мяне асабіста. Дзякуй вялікі, спадар Васіль. Жыве Беларусь. Дзякуй шчыра. Жыве вечна.